У меня столько всяких было моментов в житті, что я даже не задумывался, что у меня штось не атрымаецца. Я задумался, як атрымаецца. Вось прыходзяць і слухаюць і спяваюць. А польская аўдыторыя ці беларуская, яна ў прынцыпе нічым не адрозніваецца. Такая же абдубашаная, хэві-метал у кожную хату. Это все это прысутнічае. Old school гэта old school. Вітаю вас, сябры і сяброўкі, з вами YouTube канал Бугурт, і сёння у нас інтэрв'ю. Сёння з намі лідар беларускага легендарнага пэган-метал гурта Зніч Алесь Таболіч. Вітаю, Алесь. Прывітанне ўсім. Хэві-метал у кожную хату. Ну, а сёння я хацеў бы пачаць нашу размову ўжо з таго этапу існавання гурта Зніч, калі ён афарбаваўся ў чорныя блэкавыя таны. Ад гэтага і першае пытанне. Калі і як ты прыняў рашэнне, што далей Зніч будзе рухацца ў блэкавым напрамку? Ну, гэта была падстава яшчэ на праекце Зніч Рутвіца. У той час мы працавалі з такім хлопцам, як Артёмій з Крумкач. Ось ён нам запісаў гітару на вядомую песню «Што і памору», хацеў сказаць, новы сінгл. «Ой над ракою» песня. Бо яны там все такія ой, дымна за дваром, ой над ракою, што і памору. Вось, і тады упершыню мы паспрабавалі прыўнесці блэкавы саунд да фальклорнай афарбоўцы. То есть, а калі яшчэ глыбей паглядзець, то у 2014-15 годах выйшаў, калі ты памятаеш, не вышыўшы альбом, называўся «Чорны сімвал». І там якраз такі і было блэкавы саунд. На жаль, Александр Бурзум не дазволіў выпусціць гэты альбом, хаця ён і выйшаў на такім малым тыражом. Не, ён ёсць, яго можна знайсці, Ну, паслухаць. можна так. Але это ўжо тады была такая, можна сказаць, перафарбоўка з пэган метал, фолк пэган метал, да больш блэкавай такого атмасфернага такого металла. Фолк. Ну, фолк такі якраз файны фолк, інтэрпрэтацыйны фолк пайшоў якраз такі з Зніч Рутвіцы. І мы тады, яго памятаю, прэзентавалі гэты альбом у філармоніі. Ты, Філармоніі, так, дарэчы, файная была імпрэза. агляд рабіў, так. Вось. Ну, і вось гэтая ж, як кажуць, даўніна, она інтэрпрэтавалася і тут, у Польшчы. І на дзіву вельмі файна пайшло ўсё, таму што палякам, як славянскай культуры, вельмі блізкая эта тэма. Ну і плюс ты не забывайся, што Польшча гэта кладзесь, можна так сказаць, метала такого сусветнага, як дэт метал, так і блэк метал. І Так, такі асабліва вядомыя, экстрэмальна, так, такія вядомыя ударна. гурты, як Вейдер ці Бегемот, яны, ну, само сабой уклалі таксама развіццё на пастсавковай такой прасторы. Так што, ну, гэта такое, кажуць, гістарычныя выпадкі, якія ішлі з гадамі і вось прыйшлі да таго, што зараз мы і іграем. Менавіта так, бо нават у мяне ось у свой час першае ўражанне ад новага альбома «Маці» было тое, што новы Зніч гэта такая пачарнелая Рутвіца, пачарнелая калабарацыя з Рутвіцай, так? А вось дзяўчын наставіў дзеля таго, каб вось засталася тая самая фолкавая старана. Ну, я тебе хочу сказаць, што «Маці» альбом гэта сэмпліраваны альбом. То бишь там няма Рутвіцы. І Рутвіцы ўвогуле, як я ведаю, у Беларусі ўжо не існуе, як гурт. То есть дзяўчыны займаюцца сваімі праектамі. Гэта, калі па шчырасці сказаць, гэтыя сэмплы проста зробленыя на аснове гуртоў інных, як Гудда, напрыклад,
як, ну, я памятаю, размову вёў наконт гэтага, можа, не з табою, але гэта сэмплы. А дзяўчыны, якія вось ездзілі з намі на фестываль у Літву зусім нядаўна ў тым годзе, гэта, ну, такія, можна сказаць, сенсіённыя былі дзяўчыны, якія для шоу павінны быць як бы такім файным кладезем беларускай культуры. Вось. А зараз на дадзены момант у нас одна спявачка, гэта Юля, яна жонка нашага бубнача Пашы. Вось. І мы як бы так от зрабілі, як кажуть, такі міні рутвічны такі падыход. Ось. Ну і у прынцыпе это цікава працаваць ўсё ж такі, калі не шмат людзей, таму што ты сам разумееш, што выйсці, ну, калі мы ўжо бы затронулі такую тэму, як беларускі метал за межамі, то не все так гладко тут, як здаецца, і як это паказваюць нашы там залежныя. Конечно, конечно. Ну. То есть тут вялікая канкурэнцыя, па-першае, па-другое, гэта іншая, як хоць бы не круцілі, калі казаць пра Польшчу, это все ж такі іншая славянская культура, яна зусім іншая. То есть мы прызвычаліся быць, ну, як табе сказаць, такія лагодныя, памяркоўныя, як кажуць, так? А тут вельмі все, гадзіна праца, гадзіна час, як кажуць, разумееш, тут усё ж, як кажуць, у Беларусі ёсць шоу, толькі бізнеса няма, а тут ёсць і шоу, і бізнес, і все што заўгодна. То есть, і вот это самое галоўнае. Чаму вырашылі ўзяць сабе вобразы ў масках? Ўсё ж такі праз міміку на жывым выкананні, на жывым канцэрце можна шмат чаго перадаць. А калі ёсць маска, то гэта ўжо немагчыма. І увогуле распавядзі гісторыю гэтых масак, што яны значаць, які ў іх сімвалічны падтэкст. Ну, адразу скажу, што маскі, мне адразу прыйшла такая думка яшчэ ў Беларусі. Я хацеў стварыць маскі калядныя, як бусел, мядзведзь, дзед, баба, там такого кшталту. Але калі загарнуць у міфалогію і этнічную культуру славян даўнішнюю, то былі маскі абрядавыя. Это як карабошкі у Польшчы называюцца, з кары зробленыя маскі. І па-другое, гэтыя маскі это ж все-таки сімвалізм, пераапраналіся як бы ў башкоў, у іншы стан, гэта міфалогія, гэта нейкі ритуал, бо зніч, то ж самае слово, так? Зніч вагонь святы, у палякаў зніч гэта свечка, ну, свяча пагребальная, у літоўцаў зніч гэта святарны агонь, алтар, так само, як і у беларусаў. То есть, і мы, ну, як бы не павінны быць, мы павінны зразумець, што маскі гэта вобразы. І эмоцыі, я табе скажу, што даже у масках, калі мы знаходзімся, як бы все роўна, як бы людзі адчуваюць энергетыку гэтую. Ну, по-іншаму, але ёсць. Потому что это, як ведаеш, у тэатр ты заходзіш, то есть, то же самое мы ствараем у нейкім сэнсе тэатралізаваныя такі выступ, бо маска гэта такая скрытая пагроза. Ну, слухай, ведаеш, от ты зараз смяешся, так, а таксама это ж можа быць маска, які там унутраны свет чалавека ніхто не скажа. Ось, як і мы заўсёды глядзім на адних, што это правільна хто-то, а хто-то неправільны, а можа наадварот. Ну, это жыццё такое. І маска, яна так перадае больш эмоцыі музычныя. Разумееш, калі ты ствараеш нейкі вобраз, ты тады адчуваеш больш музыку, чым проста эмоцыі такія от. Так. Ці не было страху, што новы Пэган Блэкавы зніч не спадабаецца людзям? Вось нешта слухалі ўжо пэўнае, так? Быў нейкі твар у групы свой асабісты, а цяпер раз і вось што не праканае. Была такая вось какая? Я не ведаю, ведаеш, я тебе скажу так, што за столькі год, а ўжо амаль 30 год,
У меня столько всяких было моментов в житті, что я даже не задумывался, что у меня штосьці не атрымаецца. Я задумался, як атрымаецца, а не штосьці атрымаецца, як яно павінна быць, і як яна будзе канцэптуальна цікава для іншай краіны і краіны, ну, блізкай да Беларусі, але это іншая краіна. І я, можна так сказаць, трапіў, як кажуць, вот стреляешь, так, трапил у девятку, правильно? Ці десятка, там, что там. Вот. І я табе адразу скажу, что таким же шляхам пайшлі вельмі шмат гуртоў, якія зараз за межамі знаходзяцца. Ось, і у нейкім таким загадкавым вобразах этих скрываецца тое, што я правільным шляхам зрабіў, тое, што мы пераасэнсавалі свою музычную дзейнасць і палезлі ў нейкі свой шлях знайшлі. І гэта файна, разумееш? Калі выйшаў альбом у свой час, камусьці вельмі спадабалася гэта, а хтосьці пахараніў для сябе зніча. Але нават тыя, хто харанілі, ўсё-такі гаварылі, што 2-3 трэкі добрыя ось ёсць. Новы зніч таксама, як ужо час паказаў, гэта файны музыкальны накірунак, які мае свайго слухача і ў нас у Беларусі, і ў Польшы нават. Ну, я табе скажу так, калі ты адсочваеш, напрыклад, стрымлівыя інтэрнэт-ресурсы, як Spotify, напрыклад, то я табе скажу, што нашыя новыя песні, даже вось гэты новы сінгл «Што і па мору», ну, мы зусім недавно яго Так, зараз мы яго яшчэ так. кранемся. Но я просто тебе скажу, что у нас с переездом гурта «Знич» у Польшу утрая разоў больш праслухоўванняў і цікавасці да гурта стала, і у нас пайшла нейкае развіццё. Той же самый Facebook, так, было там 500 человек, зараз 3500, причем это не накрученных, так. Я тебе больше скажу, что мы ориентуемся на европейскую музыку, на Польшу, на поляков, и такую, можно сказать, юную аудиторию до 25 год. Бо Важно. яны, я тебе скажу, что для іх Любите вельмі тебя. дзіўная такая ситуация, это тое, як беларусы раптам трапілі ў Польшу і прапагандуюць менавіта сваё штосьці. І яны приходят, хотел сказать по-польску, вось приходят і слухаюць і спяваюць песні, уже выучаць. Тэксты ведаюць, так. Да. Я табе скажу, что тое, что там кажуць у самой Беларусі, ну, я люблю казаць не Беларусь, а ўжо БССР. Я маю на это право. Так вось, ну, слухай, любяць, не любяць, але, напрыклад, я не ведаю, ты сидишь там, напрыклад, у ВКонтакте, ці не сидишь, ці ёсць? Не, ёсць і там, і там. Ну, вот ты залез хотя бы даже на ресурс Pagan Folk, там, ну, створаны немцам, немцам. Так, і там прослуховуванняў, здаецца, вось нового сингла, так, ці 12-13 тысяч прослуховуванняў толькі ВКонтакте гэтага сингла. На дадзены момант прослуховування з 3 траўня, мая, по сённяшні дзень, сёння 13 ці 14? 14. За 10 дзён у нас на стриминге, на Spotify, песня «Что и по мору» стала самая мега прослуховывание. И просто вот ты залез, я сегодня ради цікавости поглядел, она просто все, ну, больш за все. И вот, здаецца, кажуць, кто-то похоронил, не похоронил, але гэтая песня вельмі падобна на стары Знич. То есть по выкананню, по падыху. Не, ёсць свая аўдыторыя, яна можа трохі інная, але яна новая, і гэта добра, што яна ёсць, яна пашыраецца. І, ну, і мае віншаванні, канешне. Дзякуй, канешне, але віншаваць трэба не толькі мяне, але і тых людзей, якія со мной працуюць. Это вот самое галоўнае. Слухай, а якія з новых песень для цябе самыя такія вось моцныя, самыя улюблёныя?
Ну, калі казаць пра маці, я б не сказаў, што там все песні мне вельмі падабаюцца. Мне падабаюцца з альбома маці сама песня маці. Ну, як заглаўная песня. На вайночку песня. І трэцяя песня, это апошняя, якая мне падабаецца, это ведьма чараўніца ці Ведьма ну, чараўніца. Так, так. так. Вось это тры песні, якія ну, для мяне вот, для душы бліжэйшыя. З новых песен, конечно, з новых это новыя сінглы, это не Так, так. Тое, што было ўжо пасля маці, так. яны ўсе в прынцыпе адпавядаюць настрою, можна так сказаць, зніча. Ты не забывай, что такі агонь он же не толькі грэе, но все-таки яшчэ і Так, пахавальны. так і все ж таки кожная песня это нейкі такі свой ритуал, ну файная, іх можна слухаць у розных станах, можна так сказаць, і по-рознаму ўспрымаць. Па мне вось чур ведьма чур. Супер. А ты заўваж, што там менавіта галасавыя Ну і там як заклён яна, так, вось яна і песня ёсць, у шаманства. прынцыпе, ёсць, потому што ўсе песні, якія мы зараз ствараем і робім, гэта песні взятыя характэрна з фальклору. Это не надуманыя, прыдуманыя, як, напрыклад, песня крыжа бярэгі ці мроя, а Так. гэта все-таки все аўтэнтычнае і фальклорнае. І вось у гэтым таксама ёсць нейкі такі изюм, як кажуць, гумачка такая, бо ствараць на тэкстах народа гэта таксама ёсць нейкі ўклад у развіццё народнай творчасці, але ў інтэрпрэтацыі мета сцэны. У сувязі з цяперашнім музычным накірункам не было думак зрабіць некалькі перавыданняў старых хітоў зніча ў блэкавай аправе. Новыя блэк-версіі тых жа крыжоў ці хай палюбіць. Ну, Штосьці слухай, такое. ведаеш, я тебе скажу, што зніча, напрыклад, песні чорны зніч, уже мы столькі гэтых варыяцый ці крыжа бярэгі рабілі, што 5 ёсць, мусіць, 5 ці на 4, я не рэалізацыю. ведаю. І кожны раз рабіць на гэтым, як кажуць, у нейкім сэнсе хайп, бо музыкі типа прыйшлі новыя, давай пераасэнсуем. У нас была такая цікавы момант, што там той же дым за дваром мы гралі па-іншаму. Але гэта па-іншаму граць, але не трэба его перавыдаць. Разумееш, old school гэта old school, то есть яго можна преподносіць по-іншаму, але перарабляць і паказваць як бы новай аўдыторыі, ці варта гэта. То есть мне здаецца, кожнаму пакаленню свая, як кажуць, свой крыж абярэг. Слухай, а вось новыя слухачы польскія, так, яны вось чуюць новы матэрыял, а потым да старога звяртаюцца, ці былі водклікі, мол, вось я паслухаў маці, а цяпер я паслухаў стары зніч, там фолкавы, вось мне там паднаравіліся тыя ж самыя крыжы ці запаветы апошняга старца пасля того, як я пачуў новы матэрыял. Я табе скажу так, што такіх заўзятараў, якія слухаюць тут знішці там Godstower ці там ту же Лотву, тут увогуле пра гэты размоў даже не ідзе. Толькі адбіткі людзей чулі у Польшчы, што это дзякуючы фестывалю Басовішчына, на які мы ездзілі столькі год у Беласточную. Ось, і пра зніч ведаюць, так, але старое пакаленне. Я табе скажу так, што пра беларускую музыку вельмі мала чуюць тут у самой Польшчы. Акрамя там, можа, папсы нейкай. Ось. І у прынцыпе зніч это, можна сказаць, новая фармацыя для Польшчы, потому что на золата, ведаеш, спачатку працуюць на імя, а потом імя працуе на музыку, так. І вось это гэты падыход тут ёсць такі, што дзесьці чулі, а паслухаць прыходзяць на канцэрты і ўжо і купляюць мерч, там майкі, там дыскі,
нашыўкі і гэтак далей. І паціху это развіццё ідзе, ведаеш, як сарафаннае радыё, толькі праз М, інтэрнэт. Там людзі ўжо адно другому кажуць. Тут же, каб ты разумеў, што Польша яна сама па сабе вельмі вельмі металёвая. То есть тут у кожным горадзе свае клубы, у кожным горадзе. І у кожнай гэты клуб, можа даже ў горадзе па некалькі клубаў. І ў кожны дзень что-то адбываецца. То есть тут канкурэнцыя, я ж тебе кажу, вельмі вялікая. І гуртоў тут вот так вот м. мільёны, я не Своих ведаю. хапает. Сваіх же, да, мясцовых, другасортнасных, першасортнасных, сусветных зорак. То есть тут канкурентаў вельмі шмат. Слухай, а вось калі ўспрымаць ось канцэрт, так? Публіка лепей рэагуе на старыя песні ці на новыя? Вось вялікі сэт ты граеш там гадзіну паўтары, так? Па водгуку публікі, якія песні ўспрымаюцца лепей? Я табе скажу, што у нас адразу з першых нот ці з першых акордаў мы заўсёды знаходіцца публіка ў нейкім трансе. То есть без розніцы. Гэта песня 25 год таму існавала, ці вось толькі-толькі «Што і па мору» мы згралі. Все на такім адным дыханні, всім все падабаецца, падыходзяць, просто балдеюць. Ну, і бачна это. Круто. Разумееш, калі ты энергетыку чуеш ад залі, то ты сам разумееш, што гэта в кайф людзям. Ну, як мне сказал один из организаторов, зусім недавно был Black Funeral Fest, вот мы ездили на гэтых выходных, и он сказал, у вас, даже калі вы в масках, у вас харизмы шмат. Харизматичность, она ідзе и даже праз маски. Разумееш, можно и без масок, можно с масками, але калі ёсць харизма, это может телодвижение, может некие, ну, это вельмі шмат тут нюансаў, якія працуюць на людзей. Это шаманство. Даже я тебе больше скажу, что приходят люди с детьми малыми, то есть ты, якія слухали там 30 год тому назад, Такое 20, чорнае, так, з і дзецьмі. приходят з дзецьмі, і дзецьмі, якія таксама малыя, і от бацька і там, і, напрыклад, там яго дзяўчынка стаяць у адных кашулях там з ніща, спяваюць там рок-н-рол такі. Ну, файна, это, разумееш, вот это сувязь пакаленняў, і калі ўжо у тых дзяцей, калі хадзілі на канцэрты свае дзеці, ну, это такое неописуемая рэч, калі реально разумееш, что это працяг і музычных твораў, і музычнай нейкай духоўнасці у іншых вобразах і ў іншай пазіцыі. І гэта файна, то есть файна то, што сувязь пакаленняў існуе. І Металёвае беларускі выхаванне метал, такое. так, і беларускі метал таксама, ну, у гэтым сэнсе. А польская аудыторыя ці беларуская, яна ў прынцыпе нічым не адрозніваецца. Такая же абдубашаная, хэві-метал у кожную хату. Это все это прысутнічае. Адзінае, што тут файна, што тут ёсць, акрамя канкурэнцыі, ёсць такая, можна сказаць, унутраная і простая свабода. То есть у дзеянняў ты можаш на канцэрце адыграць, паразмаўляць без нейкіх такіх шэрахаватасцей жыццёвых, разумееш? М. Ты штогод таксама ўжо і ў Польшы арганізоўваеш фестываль купальскае кола. Па-першае, ці будзе кола ў гэтым годзе у Польшы? І увогуле раскажы, як у Польшы гэта ўсё. У нас гэта было все-таки такое яшчэ і народнае свята, а там можа гэта толькі метал. Ці... Не, тут якраз такі я таксама думал, што тут можа адзін ці два фэста такіх прымеркова. Тут десятки фэстаў, як купальскае кола, праходзяць якраз на купале. Купальская ноц, метал купалінка ці что-то купал ноцка, там ведаеш такое что-то. І ну і якраз нас запросили хедлайнерамі ось 21 чэрвеня, ой, чэрвеня, так, 21 чэрвеня мы будем граць на фестывалі Open Air, ось якраз таким, як ты кажаш, народным, и выступать сярод вот это, ну, это польский фестиваль. Про купальское коло я тебе скажу так, что мы за клубный фестиваль, за клубный, можно так сказать, концерт,
яшчэ за этой рамкі не выходзілі, бо гэта все ж таки вялікія грошы. Вось. А купальскае кола, ну, паглядзім, в прынцыпе, у нас дата забіта у клубе Вуду, як мы рабілі і у тым годзе. Паглядзім по складу, хто будзе граць. Хацелось бы, конечно, запросіць беларускія гурты, якія існуюць у Беларусі, напрыклад, тая же Акваморта, там, хто там яшчэ, блакарі беларускія. У Ну, нас зараз шмат да, маладых. я хотел бы, але тут все упирается уже у визы, разумеешь, это трэба запрашэнне, это все, ну, это, Так. ну, хочется это зрабіць, але як это зрабіць фізічна, то есть в теории это можно, а фізічна трэба это як-то пробить. Ну, то есть и хочется, каб беларускія гурты выступали. Цяпер прапаную перайсці да свежага сінгла. Распавядзі падрабязней пра новую песню. Конечно, мы ўжо аб ёй гаварылі, але вось давай больш на яе звярнем увагу. Чаму менавіта што і па мору? Песня што і па мору, яна вельмі хітовая і пазнавальная ў самой Польшчы. Яе вельмі любяць. Калі ты зайдзеш в YouTube і паглядзіш, колькі версій зроблена палякамі што і па мору беларускай песні, то ты здзівішся. Там мільённыя прагляды гэтай песні. Вось. Ну, ради цікавасці можаш забіць і паглядзець. Так. І мы якраз таки абралі гэтую песню, таму што она блізка для палякаў, для Еўропы. Ну, паляка это і есть еўрапейская аўдыторыя. І з гэтай песняй, можна так сказаць, мы паказваем і аўдэнтычнасць беларусаў, і мову, але яна блізка для Польшчы. Ну і так оно і атрымалася, што яе вельмі файна ўспрымаюць, падпяваюць на концертах. Ну і вось по стрімінгу, можна так сказаць, по Spotify гэта бачна. Мы пра гэта таксама размаўлялі. Ось. Ну і мне самому яшчэ з часоў студэнцкага этнаграфічнага таварыства вельмі яна так любіла яе слухаць, любіла яе спяваць з хлапцамі і дзяўчынамі. І, ну, ось яна інтэрпрэтавалася ў метал, фолк-метал нашай знічоўскай канцэпцыі, можна так сказаць. Ну, гэта круто. Жадаю, каб яна ўвайшла і ў канцэртны сэт, і ўсе яе ведалі. Ну, ужо ведаюць, а яшчэ падпявалі і добра ўспрымалі і ў выкананні зніча. Новы матэрыял з'яўляецца ў якасці сінглаў. Зараз, а калі чакаць новы альбом паўнафарматны? Ну, новый альбом, я думаю, мы все ж таки запишем бліжэй да зімы, і якраз тады, калі нам будзе роўна 30 год, бо ў наступным годзе будзе 30годдзе, і я думаю, што это будзе адзін з лепшых альбомаў, бо мы, як кажуць, не ганемся, як кажуць, за альбомом, мы ганемся за сінгламі. То есть мы паціху будзем выдаваць кожны раз новый сингл. У нас, я могу так сказать, что зусім недавно мы яшчэ знялі на новую песню. «Таточка» называется. Так, были рылсы ў інсце, што праходзілі з'ёмкі. Так, это мы здымалі не на песню «Што і па мору», мы здымалі на новую песню. Ну, «Таточка» так. называется. Так, яна вельмі файная, таксама народная. В ближайший час будзе кліп, так што сачыце за навінамі, сачыце за нашими стримингами и хэви-метал. Ось, анонсы, інсайды, зіма 26-го года, чакаем паўнафарматны альбом, а зараз будзе яшчэ і кліп. Навін шмат, новага шмат, подписывайтеся на сацыяльныя сеткі зніча, і будзе вам цікавасць і шчасце. Ці не было думак запрасіць на будучы паўнафарматны альбом якога-небудзь госця з мясцовага андэграунду для заваявання новай аўдыторыі для гурта? Ну, я тебе скажу так, что Міргала якога-небудзь, напрыклад. была прапанова не ў мяне да кагосьці, а наадварот. Ёсць такі вядомы
гурт у Польшчы Костер Келлер, Анка. Вось, і яна як бы хацела паспрабаваць паспяваць народную народнае Мгм. выкананне сумесна вот что-то паспрабаваць зрабіць. І вось яна, памятаю, прапаноўвала, але так і, як кажуць, ногі не дайшлі, ці рукі не дайшлі да гэтай справы. Но файная ідэя, але я думаю, што гэта можа быць як эксперымент нейкі такі сінгл, як кажуць, зрабіць. А так я, Ідзе ну, які-небудзь адзіны там вось на 10 новых трэкаў, адзін якісьці госць, хай бы там прыйшоў, трошку ну, правеў. гэта можа быць, але я так яшчэ так глобальна не думаў, што ну, можна так запрасіць чалавека, які бы там паспяваў і зрабіў пэўную такую такі поўны момант э, для цікавосці, можна сказаць, польскай публікі. Ну, паглядзім, пажывем, паглядзім. Ну, я кажу, такая прапанова была, і думаю, што можна яе рэалізаваць. Тут же не толькі вокалистов можно позвать, тут же можно и просто музыкантов, и гитаристов, и басистов. Так? Есть шэраг людей, з якімі можна працаваць. Тут же, наприклад, той же Символік, польський гурт, каб ти розумів, барабанщик, драмер, это з Діма Бургер грає, так? Ці там гурт Хейт, Decapitated, Вейдер, ну і Бегемот, і пішло Мгла, тая ж самая, так? Тут вельмі шмат музыкантаў, якія іграюць у розных і там ствараюць калабарацыі такія. То Ну есть, вось кагосьці прыцягнуць, і ўжо мясцовая публіка таксама звярне ўвагу. слухай, ведаеш, тут можна так сказаць, што ўжо і не здзівіш гэтым самым нікаго. Ну, Тут і яскравая якая там асоба такая, якая от зрабіла бы. І гэта ж таксама, ты каб разумел, што тут все это робіцца дзеля нейкага хайпа ці дзеля нейкай пропаганды. Ну, это все гроши, разумеешь. Я тут так не заўважыў, каб вот чым адметная рыса нашай музыкі. Мы гэта робім перш-наперш ідэйна і для сябе, для беларусаў, каб працягваць музычны нейкі такі пэўны пласт. А тут ну, жа у нас і спадзяванняў ніякіх няма. А тут же вельмі шмат гуртоў, напрыклад, граюць просто для вот просто так. Ну, то есть вот, захотели поиграть, играют там. Кто-то робит даже туры по городах, там, видишь, я поглядел, это все такое, ну, на поток. Тут, тут вельмі любяць туры, напрыклад, каб ты разумел. Тут нема такого, что вот адыграл там сет, концерт, напрыклад, как я кажуць, у Репабліку. Ось. А тут, ну, акрамя Репабліка, трэба адыграць па ўсім, мне кажуць, свеце. Ёсць польскія, напрыклад, тур, ёсць там еўрапейскі тур. Это вот, ну, такая звыклая праца гуртоў. Яны за кошт гэтага Чакаюць, гэта ж добра. яны за кошт гэтага і жывуць некаторыя гурты. Ну, каб ты разумел, не працуюць дзесьці, а менавіта жывуць. Яны граюць на фестывалі, там сезоны, все. Это праца. Это такая праца, файная праца. Ось. Да гэтай працы, як кажу, трэба ну, і букінгі, і лейблы, і все это. Ну, разуменне, што ты жывеш... У нас у Беларусі такого ўвогуле няма, разумееш? Там музыканты займаюцца тым, каб прапагандаваць, а тут ёсць цэлы... Пляцовак няма. Пляцовак няма. Ну што ў нас? Мінск это сталіца, таксама Гомель заўсёды быў такі горад металёвы, ну цяпер яшчэ Гродна. Ну і Стрый. Не, ну, пляцоўкі-то ёсць, толькі пытанне гастролек і дазволаў. Ну, Это вот таксама. самое главное. Тут такого Яшчэ нет. адна галава змея, так, это гастролькі. Так что, ну, будем спадзявацца, что все у нас атрымаецца, і мы будем рабіць і надалей тое, что и робім. Ну, то есть, я тебе скажу, что у нас даже показальник того, что мы за апошнія 3 гады адыгралі каля 70 концертов. Ты уявляешь себе? То есть это, ну, такі Серьезно, так. файный показальник. То есть у Беларуси
даже ну, пораўноўваць з нечым. І Ну и при фестывалі, том, что это ж сольники, это ж не солянки. сольнікі, да, і большая частка это Важно, сольники. так, бо все гурты, якія з намі гралі, гэта супорты. То есть мы былі, ну і ёсць. Вот, напрыклад, паслязаўтра у нас канцэрт у Кракаве. М. Мы таксама робім, ну, як бы сольны канцэрт. То есть это файна, калі ты можаш трымаць аўдыторыю, калі ты можаш сабраць аўдыторыю, потому что, ну, я ж табе сказал, что это вялікая канкурэнцыя і у тым же Кракаве і там Катавіцах, а яны побач знаходзяцца два М. гарады злітыя. Так вось там паралельна яшчэ 3 канцэрты ідзе. Вот уяўляеш, колькі тут ідзе ўсяго этого шоу-бізнеса так званого, Так. металёвого. Я не кажу про попсу, я кажу толькі метал сцены. Вось, ну, это таксама файна. Это файна, бо ты жывеш у гэтым. Ну, слухай, глядзі, у цябе і канцэртаў шмат, і спрос ёсць. Не было такога, каб які-небудзь, можа, лэйбл падпісаў мясцовы, каб і рэкламы было паболей, і фінансава там грошай падкідваў бы. Ну, прасцей было б. Ну, вот для гэтага трэба Ніхто не сябе. выходзіў, можа, вось на цябе, там, вось Я добрая разумею. музыка. Ну, мы для гэтага ўсё і робім, каб нас запрашалі, каб арганізатары арганізацыі чулі. Мы самі, як кажуць, сябе рэкламіруем, самі сабе здымаем тыя ж кліпы, так? Мы это все прапагандай займаемся мы. Каб заўважылі нас, як я табе скажу, класна сказал такі Вадзім Хоміч, это Flaming Arts Production, які букінг, які займае сусветны вядомы букінг. Ён займаецца і бегемотам, і хейтам, і гэтак далей. Гуртамі, якія сусветна вядомыя. Ось, у него сотні тураў. А сам жыве, дарэчы, беларус, выходзіць з Брэста, ось, Бярэсце. Ось, і ён сказаў такую нармалёвую пазіцыю. Кажа: Алесь, Зніч мне зацікавіць толькі тады, калі на вашы кожны канцэрт будуць прыходзіць па 100 чалавек. У любым горадзе. Ну, не 100, але каля, я кажу, больш за 50 заўсёды да нас прыходзяць. І як не дзіўна, ўсё больш і больш цікавасці да гурта Зніч ідзе у масах, у польскай, як кажуць, прэсе праскаківае. Ну, вот і, дарэчы, адзін з СМІ ты таксама бярэш інтэрв'ю, але для беларускай аўдыторыі это файна. Таму што я заўсёды ратую за Беларусь і за тое, што адбываецца ў Беларусі, і хачу, каб Беларусь усё ж такі была таксама метал-сцэна жыла і будзе жыць, калі мы будзем, як кажуць, адно другого падтрымліваць. Не, слухай, зараз шмат нейкіх вось і гуртоў новых, асабліва блэк металу. Моладзь любіць цяжкую музыку, моладзь грае. Вось, таму тэндэнцыі добрыя. Ну, адзінае, што каб мала таго, што была не тэндэнцыя, павінна быць і сувязь пакаленняў. І сувязь тых пакаленняў, як кажуць, олдскул школы і новай школы, да, new metal. Бо тут у Польшчы гэта яскрава бачна, што яны любяць і сваё старое, і любяць і новае, маладое. Ось, яны адно другога падтрымліваюць. У нас жа ў Беларусі, ну, як бы, яшчэ пытаннечка наконт таго, хто каго падтрымлівае і хто каго чыхвосціць. Вось. І, ну, гэта праблема. Праблема, якая, ну, я думаю, што з гадамі, а можа у бліжэйшы час ўсё ж такі выйдзе на свой новы ўзровень. І тое, што там, ты кажаш, адбываецца у самой Беларусі, это файна. Мне вельмі цікава паслухаць беларускую музыку. Каго б выдзеліў з беларускіх гуртоў, якія зараз на слуху? Ну, на слыху я уже озвучивал, это старая команда Акваморта, файныя блэкавыя команды, ну, яны таксама уже вядомыя, той же самый Заклён, Зима проект, ну, файны, я уже озвучивал гэта. Ну, это про беларускую музыку, якая зараз існуе.
тое што новая такая new metal я асабліва так як бы не прыгадаю, што там ведаеш вылезла такое цікавае. Але тое, што адбываецца ў тым жа рэпабліка, ты кажаш, што ну перыядычна праходзяць фестывалі нейкія. Рэактор. Рэактар у рэпабліку нічого ўжо не толькі Все уже, ну там некие дискотеки 90-х годов, там что-то такое. ну это таксама нармальна, але ну на жаль рэпаблік рэактар ну это все-таки сугучныя такія словы былі. Ты там займаешься, як кажуць, аналізам музыкі, якая выходзіць, ты перыядычна можа закидывай мне просто для прослухоўвання, ці мы з тобой будем перыядычна пересекаться і Хорошо, аналізаваць хорошо. новыя там сінглы, новыя альбомы Так, гуртоў. давай з задавальненнем, будет цікаво. Ці няма пачуцця, што раней фольк-пэган-гурты больш адказна ставіліся да лірыкі, а зараз у тэкстах і вобразах часта выходзіць змяшэнне паралельных культур і вобразаў. Ёсць такое адчуванне парой, што людзі не ведаюць, аб чым яны пяюць. І неяк усё такое ці паверхнаснае, ці ўвогуле некая вось блытанка. Ну, калі казаць пра фолк-метал сцэну, гэта адно, калі казаць пра фолк-поп сцэну, так, ну, папулярную музыку, ты не забывайся, што ёсць тэндэнцыя і мода. Зараз у Беларусі яскрава, і не толькі ў Беларусі, яскрава прадугледжваецца такая тэндэнцыя, як нацыянальная і фальклорная, попсовая, электронная, металёвая, рок, той же самый там кас, так? А, а. Вось, і гэта тэндэнцыя, это, ну, новая мода, новы віток у асэнсаванні Беларусі у сённяшні цяперашні час, так? І тут нічога такого дзіўнага, і так, ну, это файна, што перасэнсаванне ідзе культуры. Адзінае, што на чым яна павінна грунтавацца, гэта іншы такі момант. Вось. Для мяне ўсё тое, што зроблена і робіцца для культуры і фольк-культуры, это все файна. А тое, што ты кажаш, што некаторыя не разумеюць, так некаторыя даже не умеюць і пець, ну, каб ты разумел. А включаюць Так само так. камп'ютарныя примочкі, записываюць мега-альбомы, а пасля, калі выходзяць на сцэну, і спець не могуць нічога, разумееш? Чым файна old school школа, то што все гралася ўжывую, і граецца ўжывую. І По-другому нельга было, так, нічога не было. зараз, конечно, ёсць Можаш ці не можаш. так, ёсць это все, то есть ёсць магчымасць это такую калабарацыю уже музычную рабіць, так, сэмплировать нешта, але это у помац у помац по-польску сказал, вось, а не просто ведаеш это все нахватаць там, ведаеш, з інтэрнета всех этих. Зараз Так, выходит лухта. искусственный Так, интеллект тебе может записать песню, музыку, зрабіць кліп, і замест цябе можа сядзець які-небудзь там файны такі Трам. дажавы чалавечак там 19гадовы і з майкай новай там металікі. Ну, напрыклад, я тебе кажу, все можа искусственно зрабіць. І это таксама гэта ёсць нейкі резон, але не ў нашай музыкі, не в Пэган, не в Блэк, потому что олдскул это ёсць олдскул. Так, павінен быць такі пэўны традыцыяналізм у такой добрай ступені. Павінна быць сувязь пакаленняў, тое, што я Так. цей. Слухай, а якім бачыш музычны курс з ніча далей? Пэган Блэк гэта назаўжды ці, мабыць, калісьці зноў вернеш сваю музыку на больш светлы бок? О, а чаму ты вырашыў, што светлы бок гэта не цёмны? Я ж тебе сказаў, што сэнс у тым, што асэнсаванне жыцця, так, ну,
я тебе скажу так, что ніколі ты не скажешь про человека, калі ты з ім не поразмаўляешь. Ты можешь толькі згонку ці плёткамі жыць, ці просто убачыць там скажешь, так ён же брутальны злызень дядька там, напрыклад. А у душы то ён вельмі файны і Да, цёплы чалавек, як згодны, скажешь, згодны. светлый. А можа быць наадварот, вельмі светлы, такі радужны, як кажуць, так, вясёлкавы. Такой файны, такі хамячок, бурундучок такі. Ну так, А, як гавораць, белыя головы, чорныя душы. Ну. ну, а на самой справе это чорнае месца. Так што тут, ну, адназначна казаць, у якім кірунку. Ну, той кірунак, які мы зараз абралі, і тое, што я, як кажуць, як творчы чалавек рэалізоўваю і раблю, мне падабаецца. Колькі часу спатрэбіцца для таго, каб это асэнсавалі ўсе астатнія, ну, паглядзім. Адзінае, што я тебе кажу, што рывок, вялікі рывок беларусаў замежжа мы зрабілі. І гэта ацэньваюць даже мае у этих дужках сябручкі, дружачкі, разумееш? Ну і апошняе пытанне, мабыць, яно вельмі філасофскае, але гэта пытанне задае сабе сам кожны творчы чалавек. Алесь, навошта гэта ўсё? Навошта творчасць? Навошта гэтым усім займаешься? Слухай, то же самое пытанне можна задаць і майму бацьку, так і маці. Кожнаму Кожнаму мастаку, творчаму кожнаму чалавеку. музыканту, кожнаму творчаму Я тебе чалавеку. скажу, что творчий человек это человек от богов, ці от Бога, і у кожного своє поняття. Тому що творчий чоловік, він, гэта передатчик вселенной, як кажуть, того, что называется философия життя. І ми інтерпретуємо тую філософію, яка наканавана нам звыш. Мы робім некую, як кажуць, жыццёвую прапаганду, духовную прапаганду. Бо творчы чалавек это духовны чалавек. Ён як жрец сярод свайго народу. Ён сядзіць каля вогнішча і вучыць, настаўляе на нешта новае ці на нешта старое. Таму што мне вельмі падабалася заўсёды глядзець, як старыя бабулі запяваюць народныя тыя ж традыцыйныя песні, так, але з вялікім сэнсам і глыбінёй сваёй і чысцінёй сваёй душы праз пэўны вялікі час. А раней на Палесе, ну там, дзе моя бабуся, жылі па 100 год, уяві сабе, яны бачылі ўсё. І вось гэта асэнсаванне творчасці, асэнсаванне жыцця мы несем праз сваю культуру, праз музыку, праз жывапіс, праз графіку, дызайн, і все што заўгодна. Праз татуіроўкі. Ну, на жаль, я зараз уже гэтым не займаюся. Але я кажу, што гэта все пласты той культуры, якую мы не павінны страчваць, а мы павінны наадварот любіць, паважаць і примнажаць. Каб это все захавалася, мы павінны это і праз такіх блогераў, як ты, таксама анансаваць. Вялікі дзякуй табе, Алесь, за такую цікавую размову. Могу сказать одно. Слухайте Знич, подписывайтесь на социальные сетки гурта, сачыце за навінамі. Heavy metal у кожную хату. Рок-н-рол жив. Ось. Всім прывітанне, всіх люблю, беларусы, мы разом. Приходите на концерты, калі будете проезжать там Европу на теплые моры, заезжайте на наши концерты, падтрымлівайце беларускую музыку, бо беларуская музыка самая лепшая. Ось, а табе дзякуй. Ось, дзякуй і, як кажуць, heavy metal у кожную хату. Все. Heavy metal у кожную хату. Так. Побачення, ще Все. убачимо. До побачення.